Раздзел 3. Праз свае трывогі і клопаты Ганна, як пра далёкае і неабавязковае, чула, чым жыве сяло. Яе мала хвалявалі размовы, якія раз-пораз ішлі ад розных людзей, што ў калектыве не лады, што ледзь не ўсе, хто ўступіў, недавольны, і што калектыў ледзь ліпіць і з дня на дзень можа скончыцца. Без якога-небудзь узрушэння взяла яна і чутку, што калектыў такі скончыўся. Спакойна, са звычайнай цікаўнасцю слухала яна неспакойны гоман на вуліцы, глядзела, як ехалі порстка адна, другая фурманкі, накладзеныя розным прыладдзем, з гаманлівым натоўпам, што рушыў побач. Як больш блізкае, што неяк датычыла і яе, адзначыла, што там у натоўпе з дарослымі дзеці, што ў школу ідуць сёння толькі немногія і нядружна. Двор у гэты ранак не віраваў дзіцячымі постацямі і не звінеў бесклапотнымі галасамі. У класах і ў калідоры было нібы прасторней, чым у іншыя дні. Дзеці збіраліся купкамі, дзяліліся навінамі, штосьці меркавалі, твары ў большасці былі ўзрушаныя і не па-дзіцячы заклапочаныя. Заклапочанасць гэта, аднак, была не панурая. У вачах малых больш паблісквала цікаўнасці, так і відаць было, і хваліла асабліва сама навіна, яе новыя праявы. Небагата было ў калідоры і ў класах, і тады, калі падышоў час пачынаць заняткі. Ганна з непакоем паглядзела на гадзіннік над парашчаным сталом. Большая стрэлка набліжалася да самага верху, да лічбы 12. Хутка трэба было даваць званок, а Параскі не было дома. Параска прападала недзе на сяле. Пабегла яшчэ да відна і не паказвалася. Стрэлка дабралася да 12 і пачала сыходзіць уніз. Ганне трэба было даваць званок, але яна не брала яго. Яна то корпалася на кухні, то спакойна выходзіла ў калідор і выгляду не падаючы, што нешта здарылася. Каб трэба было, яна і не такое зрабіла б для сваёй Параскі, не такую дробязь, толькі ў пакоі яна неспакойна паглядвала в акно. Параскі ўсё не было відаць. Параска паявілася, калі большая стрэлка мінула 3-ю лічбу, яна ішла хутка, здалёк было відаць узрушаная, неспакойная, ускочыла на ганак, убегла ў пакой, нецярпліва развязала хустку, кудлатая, валасы ва ўсе бакі, апусцілася на табуретку, расшпіліла паліто. Званка не было? Не. Тады ўжо яна павяла позіркам на сцяну, і, убачыўшы гадзіннік, не здзівілася. Невесёлы, прытомлены твар кранула мілая Ганне змоўніцкая, хітраватая усмешка. Пахваліла усмешкай, добра зрабіла, скеміла. Ганна падміргнула ёй. Ой, можаш не сумнявацца, не схіблю. Абедзве зарагаталі, радыя адна адною. Ад гэтага рогату Параска быццам ажыла, з раптоўнай жвавасцю ўскочыла з табурэткі, кінула хустку на ложак, павесіла паліто, рашуча імкліва рушыла на кухню, стала шумліва плюхацца над тазікам. Выцершыся, падбегла да люстэрка на стале, взялася хутка прычэсвацца, зашчаміла ў чарнату валасоў вялікі з рудаватымі жылкамі грэбень. «Давай званок!» – загадала яна, абцягваючы, убіраючы ў спадніцу ніз кофтачкі. Яна не стала снедаць, ледзь выпіла паўшклянкі малака, ухапіла вялікі школьны журнал, кніжкі, сшыткі, знікла за дзвярыма. Ёй было відаць не да заняткаў.
Пакуль ішоў урок, яна некалькі разоў пакідала клас, вярталася ў свой пакой, неспакойна бадзялася па ім, паглядвала ў бок вуліцы. Неспакой яе не прайшоў, і калі пачалася пераменка, і калідоры напоўніў гул і гоман дзяцей, калі ў прыціхлых класах пачаўся другі урок. Недзе ў сярэдзіне другога урока прыйшоў хлопец у чорнай паддзёўцы, ў ботах. Пакуль ён абмятаў венікам боты, Параска выйшла на ганак. Разам з ім вярнулася ў пакоі. Хлопца Ганна ведала. Ён ужо не раз быў у Параскі. Глінішчанскі актывіст, камсамолец Барыс Казаченка. Глінішчанскі Міканор, жартам называла яго ў думках Ганна. Глінішчанскі Міканор толькі хмурно паздароваўся і ўжо не заўважаў Ганну. Павярнуўшы даўгаваты з гарбінкаю твар да Параскі, глядзеў трывожна і стомлена. Нібы чакаў парады ці дапамогі. Параска маўчала, знарок не глядзела на яго, ці то вінаваціла яго, што такі бездапаможны, ці то вінаватая чувала сябе, што не можа ні памагчы, ні парадзіць. Трудна цяпер, канешне. Калі дайшло да гэтага, слухаць нічога не хочуць, хоць ты кол на галаве чашы, а некаторыя да кінуцца зразу гатовы, учапіцца ў цябе за адну гаворку. І ўсё матюкі ды матюкі. Ён гаварыў з прысвістам. Замест чашы ў яго выходзіла цясі, матюкі, падобны былі на нейкія масюкі. Асабліва жанкі пашалелі. Так і глядзі, чтоб каторая не кінулася з кіпцюрамі. Яму было, відаць, няёмка прызнавацца Парасцы ў сваёй няздольнасці пераконваць. Ён нібы трохі і падсмейваўся з сябе. Трудно, канешне, адгукнулася Параска, і ўсё ж нельга апускаць рукі. І кіпцюроў жаночых баяцца. Ды я і не баюся, у мяне шкура тоўстая, толку ад ніякага. Нам цяпер так, ці пан, ці прапаў. Выбіраць няма чаго. Параска пастаяла момант, разважаючы, тады раптам рашуча загадала: «Пастой тут!» Цвёрдым крокам падалася ў клас. Амаль адразу ж там пачуліся радасны гоман, ляскат парт, шоргат і стукат ног у калідоры. Дзеці, як чарада, што выпушчана з загарадкі, з галасам вывалілі на ганак. Параска кінула на стол журнал, кніжкі, сшыткі, зняла з цвіка паліто. Хутка завязала, хутку скамандавала Барысу: «Хадзем!» Барыс рушыў за ёй. Зноў убачыла Ганна Параску пад вечар. Параска ішла не адна. За ёй, акрамя Барыса, кіравалі з вуліцы да школы Дубадзел, Гайліс, Чарнаштан. Дубадзел у кароткай паддзёўцы ў галіфе з ваеннай сумкай цераз плячо рэзаў побач Параскі наперадзе, лёгка і нібы весела. Гайліс крочыў зашпіленым шынялі, вецер ірваў полы шыняля, і было відаць, замінаў ісці, але Гайліс не зважаў на вецер, ішоў роўна, цярпліва. Барыс ступаў каля Гайліса. Ганна не дала яму ніякай увагі. Яна адзначыла Чарнаштан, дыбаў ззаду ўсіх, уткнуўшыся позіркам кудысьці ў зямлю, вінавата прыгорблены. Ганна намерылася была падацца на кухню. У момант згадалася агідная сустрэча з Дубадзелам, але агіда гэта і боязь адразу ж і стрымалі яе. Яна знарок узяла на кухні вядро і пайшла насустрач. Не хапала толькі, каб яна ўцякала ад яго. Паглядзім яшчэ, як ён сустрэнем. Калі выйшла з калідора, яны якраз уздымаліся на ганак. Ганна весела, як бы знянацку сустрэўшы, прывіталася, кінула востры позірк на Дубадзела. Той важна паправіў сумку,
глянуў быццам на незнаёмую. Яна знарок строга загадала: «Дайце дарогу!» Дубадзел саступіў ёй, прапусціў. Калі яна вярнулася, яшчэ з калідора пачула: гаманілі ў класе, не пайшлі ў Парашчын пакой, можа таму, што не хацелі несці гразь, а мо таму, што гаворка сакрэтная. Заўважыла, дзверы ў клас зачынены, і гавораць не надта голасна. Сакрэтная? Няхай сакрэтная. Цікава, канешне, што там яны мяркуюць, але калі ім так трэба зачыняцца, няхай зачыняюцца. У яе галава поўна сваімі сакрэтамі, не да іх сакрэтаў. Праходзячы раз і другі калідорам, яна мімаволі чула за дзвярыма то спакойны гоман, то нібы спрэчку, але не прыслухоўвалася, не мела такой звычкі, не магла прыніжаць сябе. Адзначала адно: за дзвярыма сцямнела, яны сядзелі ў поцемку, не адразу запалілі лямпу. Мабыць, нялёгка было. Калі яны разыходзіліся, Дубадзел раптам заявіўся на кухню. Убачыўшы яе, важна патрэбаваў вады. Яна падала карэц. Дубадзел зачэрпнуў з вядра. Да таго, як піць, пацікавіўся: «Як жывеш?» «А не гадкі». Ён выпіў карэц, выцер бараду, важка ўпяўся позіркам. Не ўзялася за розум. А чаго? У мяне яго заўсёды было даволі. Ён паставіў карэц на стол, заявіў стрымана і з пагрозай: «Не з тым гуляешся!» Цвёрда застукаў ботамі ў калідоры. Параска правяла ўсіх на ганак, пастаяла, зайшла ў клас, патушыла лямпу, вярнуўшыся на кухню, накінулася на яду. Згаладалася я. Дзіва, цэлыя паўшклянкі выпіла ўранку. Дзень такі, падумаць не было калі. Пападзе нам, Ганначка, за гэты дзень і Гайлісу і Чарнаштану, і мне за кампанію. А ты пры чым? Пры тым, пры ўсім. Ганна чакала, што яна раскажа пра дзённыя прыгоды, пра трывогі свае, але Парасцы сёння было не да гаворак. Ужо калі лажыліся спаць, Ганна не вытрывала, нібы жартам пацікавілася: «Пра што я то сакрэтнічалі так доўго?» «Ат, пра ўсякае». Яна, белая ў сарочцы, з распушчанымі валасамі, прыкруціла лямпу, дзьмухнула ў шкло, ў поцемку дадала клопатна: «Галоўны сакрэт — заўтра будзе сход». І ў гэты дзень многа дзяцей не прыйшло. Заняткі пачаліся ў час, але Параска, было відаць, падалася ў клас без ахвоты. За гадзіну яна зноў раз і другі выходзіла з класа, нібы не магла дачакацца канца ўрока. Амаль адразу пасля таго, як адзвінеў званок з пераменкі, у класах прыціхла, у калідоры затупалі боты. Крокі адразу спыніліся. Чуваць было, што з класа выйшла Параска, яна з кімсьці ўзрадавана прывіталася, разам з ім ступіла ў свой пакой. Калі Ганна зайшла ў пакой, госць, не распранаючыся ў паддзёўцы, сядзеў на табурэце. Адно зняў каракулевую стаўбуном шапку, пакручваў у руках. Блішчэў шырокаю, ледзь прыкрытаю рэдкімі бялявымі валаскамі лысінаю, Ганна пазнала госця. Парашчын дзядзька Зюравіч, Іван Анісімавіч. Ветліва прывіталася. Апейка ўстаў, падаў ёй руку, запытаўся, як жывецца. «Жывецца. Грэх жаловацца. Назад не думаеш уцякаць? Назад мяне вяроўкай не зацягнуць». «Ого! Значыць, цвёрда.
цвёрда. Ён ужо не толькі з усмешкай, а і з пашанай паглядзеў на яе. Тады зірнуў да паразкі, мусіць, вярнуўся да перарванай гаворкі. Нічога не скажаш. Нарабілі клопату. У голасе яго былі нездавальненне і папрок, але лагодныя, паблажліва. Ой, не кажыце. Паразка не таіла шкадавання. Апейка пакруціў галавою, момант штосьці затое надумаў, быў недзе далёка з думкамі, потым ускінуў позірк, запытаў. Гайліса тут не было. Учора быў. І сёння, канешне, недзе насяленне, інакш. Ага. Апейка кіўнуў, узняўся, намерыўся ісці. Зірнуў на абедзвюх, нібы разважаў, развітацца, не развітвацца. А можа, перакусілі пакуль? Паспрабавала затрымаць яго паразка. Потым. Ужо клопатны, засяроджаны, насунуў стаўбун, дзелавіта сказаў: ну, я к чарнаштану. На двары ён адразу адвязаў каня, ускочыў на таратайку і пакіраваў на вуліцу. І сёння паразка не вытрывала, адпусціла дзяцей да часу. Спехам перакусіўшы, яна надзела хутка паліто, завязала хустку і знікла на вуліцы. За ёй неўзабаве адпусціла дзяцей Галіна, і ва ўсёй школе наступіла цішыня. За ўвесь дзень ніхто больш не паказваўся ў школе. Прыйшоў толькі, як заўсёды, да Галіны яе кавалер Пятро. Як звычайна, яна хапатлівая, вясёлая спачатку частавала яго, потым яны зачыніліся на зашчапку, і з-за дзвярэй даходзілі толькі ціхія галасы. Потым і яны сціхлі. Ужо збіралася цямнець, калі да ганка хтосьці пад'ехаў. Ганна думала, што вярнуўся парашчын дзядзька, але каня прывязваў хтосьці незнаёмы, малады, чарнявы, у скураной фуражцы, у акуратнай добрай шынельцы. Праз хвіліну ён стройны, танканогі, в хромавых ботах, прухка і лёгка узбягаў на ганак. Пастукаў для прыліку ў дзверы і, не чакаючы адказу, ступіў у пакой. Ганна падала выгляд, нібы прыбірае стол. Калі ўвайшоў, адарвалася ад занятку, зірнула знарок без цікавасці. Незнаёмы кінуў прывітанне, мелькам паглядзеў на яе. Позірк яго чорных вачэй быў неспакойны і цвёрды і насцеражыў яе, але ён тут жа абыякава адвёў позірк. Таварыша апейкі не было. Голас у яго быў прастуджаны з хрыпласцю. Быў зранку. Это я ведаю. Цяпер не заязджаў? Не. Ён гаварыў атрывіста, упэўнена, зноў цвёрда, аж непрыемна было, паглядзеў на яе і зноў заўважыла ў яго позірку нецярплівасць і нібы недавер'е. Вы хто? У ёй ускінулася ўпартасць. А вы? Ён не чакаў, зірнуў, нібы не разумеючы. Я? Ён прыгледзеўся да яе недавольна, але ўжо з увагаю. Быццам хацеў зразумець, што за гэтым пытаннем. Я Башлыкоў. Ён заўважыў у яе вачах незразумелае недавер'е. Яна яшчэ як бы чакала тлумачэння, і ён дадаў: сакратар райкома. Яна не ўтаіла здзіўлення. Бачыла яна Башлыкова ўпершыню, але прозвішча яго чула не раз. Башлыкова слухаліся, пабойваліся, і Ганне думалася, што ён высокі, плячысты, грозны з выгляду, а тут, аказваецца, звычайны, нічым не адметны чалавек, з выгляду нават зялёны хлопец. А я Ганна, адказала яна, знарок паблажліва. Ён хацеў яшчэ штосьці запытаць, але стрымаўся. Зноў нездаволена павёў позіркам па хаце, ступіў крок, строга аб'явіў: я пачакаю тут.
Пасядзіце, табурэта не праседзіце. Але ён не сеў. То стаяў, то ступаў крок другі, вяртаўся назад, ступаў як бы стрыножаны і ўсё думаў пра штосьці сваё невядомае. Адно толькі відаць было, што думаў ён пра непрыемнае, важнае, якое гняло яго, якое рабіла яго старэйшым, непадобным да таго, якім ён здаўся Ганне спачатку, не хлопцам зялёным, а рана пастарэлым чалавекам, незвычайным, незразумелым. Яна мімаволі сачыла, як ён нецярпліва ходзіць, далёкі думкамі, і старалася адгадаць, што яго гняце так. Відаць, толькі што быў у сяле, хадзіў, глядзеў. І от, мабыць, успамінае пра тое, што пабачыў, пачуў, пахадзіўшы ў нашай гразі. От, мабыць, і гняце яго у навінку. Гарадскі ж сам, відаць. Гарадскі, не з нашых балотных. Можна і не пытацца, прысланы, пэўне, калектывы рабіць. Вучыць цёмных нас розуму. Граматны вельмі, не інакш. Граматны, канешне, не нашага поля ягада. Штосьці далёкае, адасоблівае і разам цікаўнае, прывабнае было ў гэтым гарадскі невядомы і цікаўнае. І дзіўна раўнівае, што от ён такі граматны, гарадскі, не іх поля ягада. Таму, пэўне, і паставілі такога маладога над цэлым раёнам. Таму і слухаюцца ўсе, маладыя і старыя, не глядяць, што малады. Апейку колькі давялося паспытаць усяго всякага. Пакуль падняўся, займеў такое права, а гэтаму всё зразу. Гарадскі, адукаваны. Канешне, яна думае пра яго не таму, што ён неяк кінуўся ў вочы. Нічога ў ім такога асаблівага, калі глянуць добра, і не відны вельмі, і плечы, што малалетка, і характарам, відаць, нялёгкі. Проста не падобны ні на кого, што бачыла раней. Упершыню ўбачыць такога, ці ад гэтага. А наогул пустое ўсё гэта, схамянулася Ганна. Не цікавіць яе ніхто, ані трохі. Еўхім, от што цікавіць яе. Ты тое, пра каго ніхто яшчэ не ведае. Ці ж гэта паразка? Ці хоць бы апейка? Няхай бы сядзелі ўдваіх, гаварылі пра свае справы, то выходзіла на кухню, паліла ў печы, то вярталася ў пакой, для прыліку прыбірала, паказвала. Ёй няма чаго сядзець, склаўшы рукі. Заходзячы ў пакой, яна бачыла, што ён тупае і тупае, як на прывязцы. Часцей ён не заўважаў яе, нібы яе і не было блізка. Але калі-нікалі яна лавіла яго позіркі. Ён паглядваў недавольна, непрыхільна, быццам яна замінала яму. Ці, можа, так здавалася? Ад таго, што думаў непрыемнае, перажываў? Дзіўна. Яна мімаволі чакала, што ён загаворыць, запытае нешта. Але ён маўчаў, тупаў і тупаў, далёкі, незразумелы. Ішоў вечар. У пакоі цямнела, што далей больш, але Ганна не запальвала лямпы, па звычцы берагла газу. Ужо добра сцямнела, калі ўбегла паразка. У цемры адразу пазнала госця. Ці, можа, ўжо хто-небудзь пераказаў, што ён тут, ледзь прычыніла дзверы, аб'явіла здзіўлена, узрадавана.
А я і не ведала. Уцякла з хаты і не спяшаюся назад. Даўно вы тут? Не. Башлыкоў гаварыў яшчэ нібы здалёк. Параска адразу захадзілася гаспадыняю. Што ж вы так у цемры? Не распранаецеся? Яна жвава скінула хустку, паліто падказала госцю. «От тут цвічок!» — крыкнула Ганне весела, загадна. «Зараз жа лямпу, святло!» Тады, як Ганна запальвала лямпу, звонка, чыста артыстка папракнула. Хіба ж так, Ганначка, сустракаюць гасцей? Ды яшчэ такіх? Ганна знайшлася. Госць думаў вельмі нешта. Не хацелася перабіваць. Башлыкоў не адказаў. Ледзь стала светла. Параска схамянулася, кінулася да люстра, хапатліва прыгладзіла валасы, паправіла кофтачку, тады зноў гасціннай гаспадыня зірнула на Башлыкова. Госць, пэўна, галодны. Башлыкоў, ужо без шыняля, танклявы ў сіняй гімнасцёрцы, перацягнутай шырокім бліскучым поясам, уціснуўшы пад пояс пальцы, адвёў складкі назад, адказаў няцвёрда: «Паабедалі». «Кажыце», — не поверила Параска, бадзёра супакоіла: «Нічога, мы зараз Ганнай арганізуем уміг». Вясёлая, дзейная пацягнула Ганну на кухню. «Ты што ж гэта так сустракаць? А самога Башлыкова?» «А што ж, лістам перад ім слацца», — шчыра прызналася. Всё глядзела, гадала, што ў ім такое асобае. Параска не стала слухаць, перабіла недагаворак, цяпер уткнулася галавой у печку, адсунула засланку. «Што тут у цябе?» «У скаварадзе бабка з чыгунка». «Ага, вот», — узняла покрыку, вырваўся духавіты, нецярплівы пах баршчу. Голасна, давольна, каб пэўна чуў, і ён прамоў: «О, добра!» Распарадзілася шчодра і неадхільна: «Всё, што ёсць, на стол». Дадала, як бы тлумачачы: «Настрой у яго, бачыш, які. Гарэлкі можа дастаць». Таксама параіла пошапкі Ганна, завіхаючыся ўжо каля печы. «Гарэлкі?» Параска пакруціла галавой. «Прыдумала». Шэптам, стрымліваючы смех, гулліва падахвоціла: «Пастаў, пакажы яму. Пабачыш, што ён скажа». Сур'ёзна ўжо растлумачыла: «У рот не бярэ, добрай нават, завадской, тым больш у такі дзень». Глядзела я ўсё, глядзела на яго, зноў звярнулася Ганна. «Нічога ў ім такога, асобага». Яна нібы чакала, што Параска растлумачыць. Ёй чамусьці карцела гаварыць пра гэта. Параска, што памагала ёй, быццам не чула яе. Чаму ён такі пануры, недавольны? Няўжо з-за гэтага? З-за калгаса? «Нічога ты не разумееш», — толькі і сказала Параска на яе шчырасць, і тонам адказу і адказам спыніла Ганну. Недагаворкі цяпер. Загадала па-прыяцельску: «Давай, мажы ва ўсё на стол». Убегла ў пакой, кнігі, сшыткі са стола, на падаконнік, стол ад сцяны, на стол чысты настольнік. Вось так, пачатак ёсць. Кінулася на кухню, несла бохан хлеба, нож, загадала ўжо Башлыкову: «Памагайце». Ён паказаў на рукі, яна спахапілася. «Ганна, госцю трэба памыцца», — папрасіла Башлыкова. «На кухню, калі ласка». Башлыкоў выйшаў, расшпіліў гузікі на рукавах, закасаў іх па локаць, расшпіліў каўнер, адсунуў яго ад шыі, нахіліўся над тазікам. Ганна зачэрпнула карцом з вядра, асцярожна, каб не апырскаць, стала ліць на яго далоні. Яны стаялі нязвычна блізка, галовы іх амаль сыходзіліся. Было ў гэтым штосьці неспадзявана дамашняе, свойскае.
ад гэтага ўсярэдзіне ў Ганны нешта чула насцеражылася. Ёй кінулася ў вочы. Рукі яго з цёмнымі валаскамі былі белыя, далікатныя, шыя акуратна паголеная, загарэлая вышэй за каўнер, ніжэй была таксама белая і кволая, зусім юначая. Штосьці мяккае, жаллівае няпрошана ўвайшло ў яе чуласць. Ён то паслухмяна выцягваў жменькай далоні, то старанна цёр мылам рукі, шыю, не падымаў галавы, не глядзеў на яе, рабіў усё моўчкі, але ў ім, здалося ёй, паявілася раптам тая ж чуласць блізкасці. Без слоў, без позіркаў, на час штосьці як бы узнікла між іх. Падаючы ручнік, яна старалася не глядзець на яго і паказвала сябе абыякавай, і ўсё ж здалося, улавіла няпросты, пільны яго позірк. «Дзякую», — сказаў ён, падаючы ручнік. І ў тым, як сказаў, пачулася таксама незвычайнае. «Ну, памыліся», — варвалася ў кухню Параска. «Як абнавіўся!» Ён гаварыў стрымана, але Ганна адзначыла ўдзячную нотку ў яго голасе. «Вада добрая, свежая. Мабыць, нядаўна з калодзежа». «Нядаўна», — Ганна стаіла сябе. Вярнуліся ў пакой Параскі. Башлыкоў, зашпілены на ўсе гузікі, стройны, прычасаўся, стаў як бы сваім у пакоі. Параска намерылася запрасіць за стол, калі схамянулася. «Гуркі ў нас, капуста, аб'ядзенне. Можа, любіце?» «Люблю. Тады даставім, яны тут, у пограбе». Параска з Башлыковым удваіх узнялі за колца века ў падлозе на кухні. Ганна спусцілася ў прапахлы зямлёй халаднаваты прыцемак, падала Парасцы адну талерку, другую, гуркі і капусту шаткаванку. Калі ўзнялася па лесвіцы, Башлыкоў працягнуў руку, памог выйсці. Рука была моцная, гарачая. Сели за стол, сабраліся вячэраць, і тут Параска з усяе сілы стукнула рукою па стале, глянула на госця з адчаем. «Прыйдзецца грэх на душу ўзяць. Карайце, не карайце». Устала і, вярнуўшыся з кухні, за адважным выглядам са стукам паставіла на сярэдзіну стала пляшку наліўкі. «От ён, мой грэх». Яна тут жа хітра змяніла кірунак гаворкі. «Вада, закрашаная вішнямі, для дзяцей хіба?» Апярэдзіла Башлыкова. Башлыкоў, што хацеў быў штось сказаць, неўпэўнена прамаўчаў. Моўчкі, не ўхваляючы, але і не пярэчачы. Пэўна, з далікатнасці становішча госця сачыў, як паставілі чаркі, як налілі, па абавязку чокнуўся, але выпіў да дна і нават дазволіў сабе стрымана пахваліць наліўку. «Ат, вада ды вішні!» — няшчыра запярэчыла Параска. Вячэра пайшла удала. Башлыкоў, відаць, добра такі нахадзіўся за дзень. І гуркі, і капуста, і борщ — всё было ў смак. Наліўка аказалася проста акрасай вячэры. Яшчэ тройчы бутэлька ў спрытных руках Параскі абыходзіла чаркі, пакуль Башлыкоў не прыкрыў сваю цвёрда далонню. Даў знак, што даволі. Упіцца гэтай вадою не ўпіліся і жанчыны, а ўсё ж наліўка зрабіла сваё. Хмель на час разгладзіў твар нават Башлыкова, які тут за сталом сярод
павесялелых, незласліва кплівых жанчын ужо не так паныла глядзеў на свет. Ён помніў сябе і цяпер. Ніякіх жартаў асаблівых не дазваляў сабе. Параску распытваў пра тое, як даводзіцца працаваць, ці хопіць дроў, ці памагае сельсавет, як наведваюць школу дзеці. Параска адказвала то сур'ёзна, то жартам, строіла з сябе весялуху. І ён час ад часу, хоць і неахвотна, пасмейваўся з ёю. Калі ён смяяўся, здаваўся яшчэ нібы прыгажэйшым, а галоўнае, станавіўся хораша таварыскім, нібы бліжэў. Ганну ён не распытваў. Ёй думалася таму, што лічыў, яе няма аб чым распытваць. І праўда. А што ён можа яе запытацца пра тое, як яна варыць? Мяце падлогу? Ад гэтага ў ёй здымаліся, вярэдзілі ганарлівую душу рэўнасць і злосць. Гарадскія, грамацеі абое. Тады мацнела, пякло нездавальненне. Трапіла ў шчасце. Служка, прыбіральшчыца. У ёй расла непрыхільнасць да абаіх. Уздымалася ў дужы дзёрзкасць, што рвалася на свет. А вы, якія ў вас планы? Зірнуў нарэшце Башлыкоў на яе. Вялікія? У мяне кожны дзень вялікія планы. Яна ледзь стрымлівала сябе. Пойла зрабіць, карову накарміць, падаіць, печ выпаліць грубкі, памыць падлогу. Ён адчуў яе настрой. Зніякавеў крыху, хацеў паправіцца. Мне здаецца, вы да большага здатны. Мала што можа здавацца, перабіла яна. Цішэй ужо, стараючыся вярнуць спакойную кплівасць сваю, дадала. Гэта так, з выгляду я такая, нібы разумная. А па праўдзе, Ганна! Знарок весела папракнула Параска, якая дасюль са здзіўленнем углядвалася ў Ганну. Засмяялася знарок. От выдумала. Чаго выдумала? Ці ж не такая я? Вы грамотная? Пастараўся прытушыць спрэчку Башлыкоў. Дзе там? Навука не па мне, галава не тая. А вы вучыліся? А няўжо ж не? Брэша яна, брэша, абурылася Параска. Розуму ў яе на 5. Доля ў яе от нескладная. Ах, Параскева Андреевна, ну на што вы я то, доля? Ці доля горб ад Бога? Доля ад чалавека, ад розуму. Папракнула. Нашто хлусіць таварышу сакратару? Яна раптам ветліва гасцінна зірнула на госця. Ешце бабку, не крыўдзіце. Башлыкоў больш не распытваў яе. Яна хоць тым была давольна. Не хапала, каб ён палез у яе долю. Вучыць стаў, што трэба было рабіць, а чаго не трэба. Параска, выхопліваючы момант, калі Башлыкоў не глядзеў, пакручвала нядобра галавой. Што ты гэта выдумала, а? Але яна падавала выгляд, што не разумее парашчыных знакаў, старалася хаваць неспакой. Зрабіла тое, што трэба было. Дайшло там да іх ці не дайшло, а хоць сябе паставіла як належыць. Спрэчка гэта, раптоўная злосць, што яшчэ жыла ў ёй, аддалілі зноў Башлыкова. Цяпер ужо і знаку не было той дзіўнай паразумеласці, якая чулася там, на кухні, і спачатку тут за сталом.
Тое насцярожлівае, што паявілася раптам тут, было зусім іншым. Яно адразу аддаліла, зрабіла іх чужымі. На хвіліну Параска кудысьці выйшла, і калі яны засталіся адзін на адзін, гэта насцярожаная чужасць адчулася яшчэ вастрэй. Нядобрае, нацятае было маўчанне. Ганна была давольна, калі Параска вярнулася. Параска ў момант разагнала маўчанне. Калі скончылі вячэраць, Ганна ўзялася прыбіраць са стала. Параска весела памагала ёй. Прыбрала тое, што Ганна не змагла забраць, услед за ёй вынесла у кухню. Яна амаль адразу ж вярнулася да госця, а Ганна засталася на кухні, мыла, выцірала посуд, складвала на паліцы над лаўкай. Яна хутка скончыла гэта, спынілася ў роздуме. Што цяпер рабіць? Можна было б вярнуцца ў Парашчын пакой, але яна тут жа стрымала сябе. Чаго ёй тырчаць там з імі? У іх свой інтарэс, свая гаворка. Яна хоць старалася не слухаць, чула, у пакоі гаманілі. У роўную скупую на словы гаворку госця унізваўся звонкі знарок вясёлы і упэўнены Парашчын галасок. Госць, адзначыла, гаварыў мала. Гаворка ішла ўвесь час перапынкамі, але гэтыя маўчанкі, што раз-пораз наступалі там, хвалявалі Ганну больш за гаворкі. Мабыць жа, не так сабе яны там маўчалі. Кожны раз пасля такой маўчанкі Парашчын галасок, здавалася, спяваў усё весялей. «Толькі не хапае там мяне», — кпліва падумала Ганна. Але сядзець на кухні адной мала было весялосці. Не ведаючы, што рабіць, яна пашкадавала, што ў школе ціха, пуста, што людзі так доўга не збіраюцца. Не спяшаюцца на сход. І наогул не спяшаюцца. А сёння дык асабліва. Яна падалася ў цёмны калідор, прайшла паўз Парашчыны дзверы, знізу якіх вырэзвалася вясёлая палоска святла. Стала на ганку. У цемры ночы хаты і хлявы чарнелі, маўклівыя, затояныя. Ні аднаго голасу на вуліцы. Каб не рэдкія цьмяныя агеньчыкі, можна было б падумаць, што сяло заснула, што ніхто не прыйдзе. З балота з поўначы густа ішоў вецер, халодны, сіверны. У святле ж з Парашчынага акна час ад часу мільгалі дробныя, ледзь відныя снежынкі, як бы дражніліся, абяцаючы даўно чаканы снег. Распранутая ў паркалёвай кофце без хусткі, Ганна з ахвотай цярпела холад, што лез за шыю, за спіну, сцінаў бакі. Стрымліваючы дрыжыкі, што бралі ўсё мацней, яна чула, як ціхнуць смутак, адзінота, недарэчная зайздрасць чужому шчасцю. Трэба ж, дурная, пазайздросціла. Як усё адно мало паспытала ўжо гэтай радасці. Закаяцца навек, здаецца, трэба б, каб трохі розуму было. Дак не ж, не забула смаку той радасці, як уже зайздрасць бярэ на чужую, а на чыю? Да яе зноў дайшоў вясёлы галасок з-за акна, і Ганна падумала: рада я, і няхай радуецца, няхай цешыцца, калі ўдаецца. Не ва ўсіх жа так па-дурному будь павінна, як у мяне. Павінно ж будь у некаго шчасце. А калі павінно,
то найперш у такіх, як яна, як Параска, такая кажнаго зробіць шчаслівым сама. Яна ўспомніла, як Башлыкоў паявіўся, як хадзіў па хаце, ўнурыўшыся ў нешта сваё. Маўклівы, зацяты, недовольны, ён мала змяніўся і тады, калі ўбегла Параска, мала паддаўся ёй. Ці дасць шчасце ён ёй? Шчасце ж робіць не адзін чалавек. Яна ўспомніла, суседка і Галіна Івановна казала, што Башлыкоў не раз калісьці заязджаў да Параскі. Чаму ж цяпер ён так доўга не наведваўся? Заняты быў? Ды ці ж яму доўга было звярнуць са шляху? Зазірнуць на хвілінку? Да таго ж гэты сённяшні прыезд яго можна і не лічыць. Невядома, да каго ён найперш прыехаў. Паявіўся вунь толькі цяпер, калі абышоў сяло. Як паглядзіш, дык і не знаеш. Ці любіць ён яе? Прайшло ў яе галаве, яна не адчула, што шкадуе Параску. Здалося нават, што давольна, што ў іх, можа быць, не ўсё гладка. Ёй стала няёмка, брыдка за сябе, нібы бядзе Параскі, сваёй збавительніцы рада, і яна зазлавала на сябе. Любіць, не любіць, не знаеш. А што табе да таго? Любіць. Любіць, канешне, калі не дурны. Думкі ўчапіліся ў яго. Нібы ўбачыла зноў, як стаяла побач і льючы ваду з карца. Адчула тужасць яго рукі, якой памагаў вылезці ёй са склепа. Пасядзеўшы з ім за сталом, паслухаўшы яго скупыя цвёрдыя заўвагі, яна мала што ведала пра яго. Паглыблены ў сябе, скрытны, ён нібы знарок хаваў, што там у яго душы. Толькі адно Ганна добра адчула. Ёй гэта асабліва кінулася ў вочы і адразу вылучыла нявіднага Башлыкова сярод іншых. Я ты знае, куды ісці і што рабіць, і зробіць, чтоб там не было, падумала яна цяпер асабліва ясна. І ад таго, што гэта ў цяперашнім яе жыцці было самым важным, што ад гэтага залежала ўсё ў яе лёсе, адчула вялікую павагу да яго. Ты не нам раўня, прызнала яна яго перавагу. Тое, што так мала ведала яго, што ён быў незразумелы, яшчэ нібы придавала яму значэння. Не нашаго поля ягада. Хтосьці рыпнуў дзвярыма, выйшаў на ганак, і яна азірнулася. Параска, ты чаго тут? Здзівілася Параска. А от пастаяць захацелася. А ты куды? У сяло, каб не сарвалі сход чаго добрага. У голасе яе Ганна ўлавіла прыхаваны смутак, адчула вінаватасць за нядаўнія думкі, пашкадавала Параску. Ідзі ў хату, прастудзіся. Параска сышла з ганка, падалася ў цемру. Вярнуўшыся ў хату на кухню, Ганна доўга не магла сагрэцца. Притулілася спіною да цёплай печкі, уціскала далоні ў цяплынь абтынкаванай цэглы, стрымліваючы дрыжыкі, чула за дзвярыма мерныя, няспынныя крокі. Раз, другі крокі набліжаліся да самых дзвярэй, прыпыняліся, і яна мімаволі чакала, што Башлыкоў зойдзе. Але крокі за гэтым аддаляліся.
Яна падумала, што скажа, калі Башлыкоў загаворыць з ёю. Скажа, што ён чэрствы і нялюдскі, калі так абышоўся з такім чалавекам, як Параска, дасць яму добры урок. Потым яна перастала чакаць, зразумела, што ён не зойдзе. У яго сваё на думках, свой клопат зусім іншы, падумала звыкла. Можа б запаліць ужо лямпы ў класах, але стрымала сябе, рана яшчэ. Чаго свяціць у пустым пакоі, тым больш, што сход будзе, пэўне, доўгі. Пагарыць яшчэ газы. Ганна ўзрадавалася, калі пачула крокі на ганку, ухапіла запалкі, хутка падалася ў калідор. Прыйшлі Барыс Казаченка і Дубадзел. «Чаму святла няма?» – патрабавальна сустрэў Дубадзел. Не так запытаўся, як пагразіў. «Няма для каго свяціць», – заявіла Ганна. «Таму і няма нікого. Што цёмно?» – павысіў голас Дубадзел. «Хто будзе ісці, калі цёмно ў вокнах? Хто захоча, прыйдзе». Адчыніліся дзверы з парашчынага пакоя, і ў светлай пройме паявілася постаць Башлыкова. Ад таго, што святло было ззаду, постаць віднелася цёмнай, і твар ледзь быў бачны. Башлыкоў павёў галавою, аглядваючы ўсіх, мабыць, стараючыся зразумець, пра што была гаворка. «Ну што?» – спытаў ён праз момант Дубадзела строга і патрабавальна. Дубадзел стаяў выпрастаны ўсім сваім выглядам, паказваючы павагу і адданасць. Нібы і не ён толькі што гразіўся Ганне. «Аб'явілі? Усім? Усім? Некаторым па 2 і 3 разы? Усім», – памог Дубадзелу Барыс. «Святла от няма». Дубадзел як бы пазваў Башлыкова на падтрымку, зноў пагрозна павёў вачыма на Ганну. «Ды будзе святло!» Ганна нібы засмяялася з яго кпліва. Не хапаючыся, з годнасцю пайшла ў цемру класа, запаліла лямпу ў адным, потым у другім пакоі. Дзверы між пакояў былі расчынены на адну палавіну, яна адчапіла зашчапку і адчыніла другую, расхінула дзверы на ўсю шырыню, расхінула дзверы ў калідор. Тады, калі яна гэта рабіла, Башлыкоў, а за ім Дубадзел і Барыс таксама зайшлі ў клас. Башлыкоў строгім позіркам агледзеў пакой, парты, праходы між іх, плакаты на сцяне. Всё моўчкі, невядома што тоячы, не сказаў нічога. Лёгкім цвёрдым крокам падаўся ў другі пакой, агледзеў таксама. Ганна цікаўна сачыла за ім, бачыла. Цяпер ён быў яшчэ больш незразумелы, загадкавы. Вярнуўшыся ў першы пакой, ужо каля дзвярэй, ён стаў, павярнуўся да Дубадзела. Вярнуўшыся ў першы пакой, ужо каля дзвярэй, ён стаў, павярнуўся да Дубадзела і Барыса, сказаў важка: «Трэба забяспечыць 100% яўку всіх калгаснікаў. Все да аднаго павінны быць». Ён гаварыў, глядзеў так, нібы хацеў перадаць, як усё гэта важна, як бы папярэджваючы, што ўся адказнасць за няяўку ляжа на іх, разам з адказнасцю за тое, што ўжо здарылася. «Мы аб'явілі ўжо па 2, па 3 разы», – пачаў быў Дубадзел, нібы супакойваючы, разам выказваючы сваю стараннасць, але Башлыкоў так зірнуў, што ён змоўк. Апраўдваючыся і стараючыся падмацаваць уражанне дзелавітасці сваёй, дадаў асцярожна: «Не тое, што актыў, а і школьнікаў мабілізавалі, каб прасачылі за яўкай». Яно і відаць, як вы мабілізавалі. Дамабілізавалі да таго, што выпраўляць становішча трэба. Башлыкоў недовольны падаўся ў парашчын пакой.
Дубадзел і Барыс хвіліну стаялі ў роздуме, мабыць, разважаючы, што рабіць. Потым Дубадзел рашуча закінуў вайсковую сумку за спіну, кіўнуў Барысу: «Пайшлі!» І яны зніклі ў калідоры. Ганна засталася ў пакоі. Стараючыся не слухаць крокаў Башлыкова за калідорам і разам з тым дзіўна ловячы ўсё, што адтуль ішло, востра адчуваючы, што ён там, неспакойны, трывожны, яна знарок нецярпліва чакала. Калі ж гэта пачуюцца галасы на дварэ, калі ж гэта пачнуць сыходзіцца? Яна ўзрадавалася, калі на ганку пачаліся тупаты, зімвал, тузня за дзвярыма. Адразу здагадалася, што дзеці. Ахвотна адчыніла дзверы і весела загадала ўваходзіць. Увалілася адразу цэлая чарада хлопчыкаў і дзяўчат, школьнікаў. Выткнуўшыся з калідора на святло, усе раптам сціснуліся каля дзвярэй, прыціхлі. Паглядваючы насцярожана на Ганну, сталі падштурхоўваць адно аднаго, шморгаць насамі. Ганна загадала ім праходзіць. Яны момант павагаліся, нясмела рушылі да парт, паселі. Першыя наведвальнікі, актывісты. Мімаволі пажартавала сама сабе Ганна. «Што ж е-то вы бацькоў не папрыводзілі?» — папракнула вельмі сур'ёзна малых. Ёй адказаў рознагалосы гоман. «Прыйдуць ще. Собіраюцца? О, нё! Ён паслухае мяне. А, куёўдзяцца недзе». Яна хутка адчула, што лішняе пакуль тут, і выйшла на кухню. Паспрабавала рабіць, што трэба, хоць стрымлівала сябе, зноў слухала, што чуваць за дзвярыма ў парашчаным пакоі. Мімаволі гадала, пра што ён думае, што адчувае. Незвычайны, незразумелы чалавек. Тьфу, прыліпло! Зазлавала яна хутка на сябе і падалася да класа, у які яна чула, зайшло некалькі чалавек. У пакоі былі жанкі, сярод іх Ганне адразу кінуліся ў вочы даўняя знаёмая Годля, глінішчанская швейка, і рослая, дужая цётка Маня, пра якую гаворкі таксама хадзілі ў куранях, але з якой Ганна пазнаёмілася толькі нядаўна. Пра цётку Маню гаворкі ішлі, пэўна, далёка. Казалі неяк у Алешніках, каля млына, дзе сабраўся добры натоўп мужчын, шчапілася яна неяк борацца з мужчынамі. З адным, з другім, з пятым. І ўсіх паклала. З той пары па сёлах ішла слава, што няма такога мужчыны, якога яна не паборала б. За гэтымі дыміла папяросіны яшчэ адна недаўняя знаёмая, сухая і злая з выгляду, як вядзьмарка старая, якую чамусьці звалі Ечыха. З мужчын быў адзін, Годлін чалавек Эля. Уціснуўшы пад парту доўгія ногі, курыў з Ечыхаю, трымаў папяроску далікатна, няўмела. Курыў было відаць, каб падтрымаць мужчынскую годнасць. Амаль адразу за Ганнай з вуліцы паявіўся Апейка з Меканорам і Гайлісам. Сцягнуўшы з галавы стаўбун, расшпільваючы каўнер паддзёўкі, Апейка кінуў позіркам клас голаса і весела адзначыў: «Самыя смелыя ўжо прыйшлі. Аге, можна і пачынаць!» — адгукнулася Ечыха. «Пачнем!» — бадзёра запэўніў Апейка. «Толькі от трохі пачакаем іншых, каб не наракалі потым, што без іх». Ён прайшоў да парт, стаў здаровацца за руку з аднымі маладзейшымі ці роўнымі яму па гадах, як роўны, як тавары, з жанкамі і старэйшымі, больш стрымана і пачціва.
амаль увесь час жартаваў. Гайлі стаяў каля дзвярэй, вузкі, у зашпіленым шынялі, глядзеў строгімі блакітнымі вочкамі, чакаў. Касцісты, са сцятымі вуснамі, твар быў засяроджаны, неўсмешлівы. Яны неўзабаве пайшлі ў парашчын пакой. Амаль адразу пасля таго, як яны зніклі, з двара паявіўся зноў Казачэнка Барыс. Заклапочана акінуўшы вачыма пакой, ён кінуў позірк у суседні, заявіў насмешліва: «Дзе ж это мужчыны ўсе падзеліся? Ці мужчын уже не стало у глінішчах?» «Шкадуем, беражэм», — адказаў знарок задзірыста хтосьці з жанчын. «Мы што, не людзі? Аге, не канешне мужчыны». «Цётка Агапа, дзе ж это ваш Пятро?» — не саступіў, насмешліва укалоў дружны гоман Барыс. «Чаго это ён вас прыслаў за сябе?» «Нядужы нешта, Барыско. І ваша пана занядужаў». Так жа пацікавіўся Барыс ужо ў іншай жанчыны. Не стаў слухаць, паківаў галавою з папрокам, з абурэннем: «Эх, людзі!» Ён сабраў дзяцей, разаслаў па сяле зваць мужчын. Адразу ж сам зноў рушыў на вуліцу. Прыйшло яшчэ некалькі мужчын, па два, па адным, у світах, у кажухах, выткнуўшыся з цемры на святло, хмурна мружыліся, пільна аглядваліся і, уткнуўшы галаву ў плечы, стараліся прашыцца між жанок за спіны пярэдніх. Некалькі мужчын у клас не пайшлі, тоўпіліся ў прыцемку калідора, нервова дымілі папяросамі. У прыцемку каля дзвярэй дыміў цыгаркаю Чарнаштан Павел, старшыня былога калгаса. Дыміў, заўважыла Ганна, ніякава і, падобна, безнадзейна. Раз-пораз то там, то тут завязвалася гаворка, але яна амаль адразу ж і рвалася. І ў калідоры, і ў класах найбольш панавала маўклівасць, нядобрая, насцярожаная. Зацятае чаканне адчувалася, поўніла людзей. Гэтая зацятасць мацнела чым далей, тым больш сыходзілася народу. Сярод маўклівасці і зацятасці асабліва вылучаліся двое мужчын, што сядзелі каля сцяны, нібы знарок на самым відавоку. Адзін чырванатвары, дзіўна бесклапотны, мабыць, п'яны, а другі худы, высушаны працай, з кепачкай на макаўцы. Чырвоны, лагодны, гаварлівы, штосьці расказваў. Мабыць, непрыстойнае, бо мужчыны хоць не весела пасмейваліся, а жанкі адварочваліся, пляваліся. Сухі з кепачкай не смяяўся, усеўшы на край парты, глядзеў навокал бесстрашна і задзірыста, нібы толькі чакаў, каб шчапіцца.